Абноўлены музей гісторыі Вялікай Айчыннай вайны ізноў адчыніў свае дзверы 3 ліпеня 2014 года, але ўжо стаў адной з галоўных кропак турыстычных маршрутаў сталіцы. У першы дзень працы яго наведалі 4,5 чалавек. Давайте і мы завітаем у унікальны музей. Дзяржаўны музей гісторыі Вялікай Айчыннай вайны знаходзіцца ў самым сэрцы Мінска па адрасе праспект Пераможцаў 8. Яго новы будынак, хоць і выглядае ультрасучасна, арганічна ўплёўся ў гарадскую кампазіцыю. Побач знаходзяцца стэла Мінск горад-герой і парк Перамогі, утвараючы з музеем адзіны комплекс памяці і гонару. Плошча будынку 15 000 квадратных метраў. 4 блокі па колькасці гадоў Вялікай Айчыннай вайны аб'яднаны галерэяй дарогамі вайны. Экспазіцыйная частка музея – гэта 4000 квадратных метраў і 10 залаў. Яны вядуць да апошняй, 11-й, залы Перамогі. У фондах музея захоўваюцца больш за 140 000 экспазіцыйных матэрыялаў. Пастаянна выстаўляюцца 8 000 экспанатаў, фатаграфіі, дакументы, асабістыя рэчы удзельнікаў вайны і падпольшчыкаў, а таксама ваенная тэхніка і найбуйнейшая калекцыя самаробнай зброі. Залы абсталяваны мультымедыйнымі комплексамі, інсталяцыямі, інфакіёскамі і плазменнымі экранамі. Падарожжа ў гісторыю Вялікай Айчыннай вайны пачынаецца яшчэ перад уваходам у музей. Фасад будынка ззяе праменнямі салюту 1945 года, салюту Перамогі. На кожным прамяні скульптурныя рэльефы аб важнейшых падзеях вайны. Вянчае музей шкляны купал з чырвоным савецкім сцягам. Што гэта азначае, зразумееце толькі прайшоўшы праз усе залы музея скрозь Вялікую Айчынную вайну. Пачынаецца яна тут, у зале пад назвай «Вайна і мір». Чысты глобус, сімвал зямлі бесклапотна кружацца дзесьці паўзмроку. У свеце мір. Першая сусветная скончылася. Здаецца, чалавецтва засвоіла ўрокі і памылак не паўторыць. Але некалькі секунд на глобусе вымалёўваецца палітычная карта. На ёй то тут, то там, як воспы, з'яўляюцца выбліскі фашызму. Пад гукі нямецкага марша інфекцыя няўмольна распаўзаецца па зямным шары. Становіцца зразумела, новай вайны не пазбегнуць. Дакорам цытаты вялікіх, але нашчадкам няма справы да слабых галасоў старых. Дакор гэты ўжо захлынаецца ў гуках свяшчэннай вайны. Яна насоўваецца. Міру застаецца ўсяго 5 хвілін. Зыбкія імгненні перадыху. Сучасныя гісторыкі лічаць, што другая сусветная вайна – гэта вынік першай. Яе, дарэчы, таксама развязала Германія, недовольная сваім становішчам у свеце. 17 мільёнаў чалавек загінулі. Карта Еўропы значна змянілася, а краіны-пераможцы забаранілі немцам мець баяздольную армію і прымусілі сплочваць велізарныя рэпарацыі. Эканамічны крызіс і прыніжаная нацыянальная годнасць – вось яна, глеба для фашызму. Калі б людзі засталіся жыць у раі, яны б згнілі. Чалавецтва стала тым, што яно ёсць дзякуючы барацьбе. Вайна – натуральная і штодзённая справа. Вайна ідзе заўсёды і паўсюль. У яе няма пачатку і няма канца. Вайна – гэта само жыццё. Вайна – гэта адпраўная кропка. Адольф Гітлер.
Перыядычны друк Еўропы таго часу адносіцца да фашызму цалкам лаяльна. У вітрынах другой залы можна азнаёміцца з французскай камуністычнай газетай «Гуманіте». У невялікім артыкуле журналіст у злёгку іранічнай манеры паведамляе аб мюнхенскім путчы. Нямецчына же тым часам узбройваецца, стварае вермахт, нападае на Чэхаславакію. Усе міжнародныя дагаворы даўно парушаныя, але агрэсара не спрабуюць спыніць. Яго улагоджваюць. На фото удзельнікі Мюнхенскай канферэнцыі. Прадстаўнікі Англіі і Францыі гасцінна вітаюць Гітлера і Мусаліні. З тых гадоў форма нямецкага штурмавіка і скураны ранец. Пасведчанне кіроўцы і партбілет члена НСДАП. А ў Савецкім Саюзе тым часам падымаюць сельскую гаспадарку і прамысловасць, займаюцца спортам, правяраюць партыйных членаў. Захаваўся тыповы для таго часу дакумент на аднаго з таварышаў. Адукацыя сярэдняя, ідэалагічных ухілаў не было, да працы ставіцца добрасумленна, лічыцца правераным. Прыклады савецкай прапаганды таго часу. Плакаты заклікаюць быць спартыўным, каб быць абаронцам. У школах абавязковая ваенная падрыхтоўка. У краіне нават не збор ураджая, а бітва за ўраджай. Насельніцтва рыхтуюць да вайны, толькі не з фашысцкай Германіяй, а з Польшай, з якой у СССР у той час былі вельмі напружаныя адносіны. Усе экспанаты гэтай залы ёсць магчымасць разгледзець бліжэй у спецыяльным сэнсарным інфакіёску, а на адной з праекцыйных сцен можна нават паглядзець дакументальны фільм пра любую з абласцей даваеннай БССР 1940-1941 гадоў. Чым далей мы рухаемся наперад у глыб залы, тым бліжэй вайна. Кожны крок на гэтай падлозе знакавая дата ў гісторыі. Яшчэ паўметра, і мы пераносімся ў 22 чэрвеня 1941 года, пачатак Вялікай Айчыннай вайны. У 4 гадзіны 15 хвілін жыхары Брэсцкай крэпасці прачнуліся ад страшнага грукуту. Наступ на крэпасць захопнікі пачалі з ураганнага артылерыйскага агню, абсілі якога, кажуць, аплаўленая цэгла, метал і зброя. Спалохацца гэтага пекла, якое раптам абрынулася сярод ночы, нармальная чалавечая рэакцыя. Але жыхары Брэсцкай крэпасці не спалохаліся. Яны занялі абарону. 26 чэрвеня 1941. Нас было 3. Нам было цяжка, але мы не палі духам і паміраем як героі. Гімнасцёрку лейтэнанта Наганова знайшлі ў 1949 годзе ў руінах Цярэспальскай вежы. Рэстаўратары аднаўлялі яе літаральна па нітках. Імя героя ўстанавілі дзякуючы камсамольскаму білету, які захаваўся ў нагруднай кішэні. А тут адлюстраваны эпізод абароны Брэсцкай крэпасці, каманднага пункта камісара Фаміна. Чырвоны камандзір і сувязіст спрабуюць перадаць радыёграму. Праекцыя стварае вельмі рэалістычны малюнак. Здаецца, што гэта душы герояў, якія пасля смерці не пакідаюць баявой пост. Гераічныя 23 дні трымаў абарону Магілёў. Тут разгарнулася буйная танкавая бітва, якую апісаў вядомы пісьменнік. З нарыса Канстанціна Сіманава «Гарачы дзень». Мы пераехалі на заходні бераг у полк, які абараняў Магілёў. У гэты дзень быў цяжкі кровапралітны бой. Полк разбіў 40 нямецкіх танкаў, але і сам сышоў крывём.
Герои битвы потым сталі прататыпамі герояў літаратурных. Іх можна пазнаць у персанажах кнігі «Жывыя і мёртвыя». Сведка тых страшных баёў Канстантин Сіманаў завяшчаў пасля смерці развеяць яго прах над буйніцкім полем. Волю пісьменніка выканалі. У баях под Мінскам 100-я стралковая дывізія генерал-майора Івана Нікітіча Русіянова нанесла сур'ёзныя страты 3-й нямецкай танкавай групе. Потым месяц змагалася ў акружэнні, але здолела выйсці з яго. За выключную мужнасць па загаду Сталіна дывізію перайменавалі ў першую гвардейскую. У вітрыне можна ўбачыць асабістыя рэчы генерал-майора Русіянова. У баях под Мінскам упершыню ўжываюць знакамітыя кактэйлі Молотава. Гэта сапраўдныя экспанаты 1941 года. Такіх шклянак баяліся лепшыя нямецкія танкі. З успамінаў генерал-майора Івана Русіянова. Пасля першага ж бою з ужываннем ручной шкляной артылерыі палонны германскі яфрэйтар-танкіст казаў: «Калі б я ведаў, што ў рускіх такая магутная запальная зброя, я б павярнуў назад». Калі мы яму паказалі гэту магутную запальную зброю, ён вельмі здзівіўся. Мінск вораг захапіў даволі хутка, але гэта не пазбавіла горад ад разбурэнняў і гібелі людзей. У жаху бягуць ад бамбёжкі мясцовыя жыхары. Наперадзе натоўпа хлапец у вышытай нацыянальнай кашулі. Алесь альбо Ванька, зусім яшчэ хлапчук. Сёння ён страціў родную хату, а можа і бацькоў. На пярэднім плане кінутыя гаспадарамі пласцінкі, яблыкі, музычныя інструменты, дзіцячая калыска. Непадалёк палае вёсачка. Раздушаны знак паказвае да Мінску 30 кіламетраў. Гэту дыяраму выканала для музея Маскоўская студыя ваенных мастакоў. Апісаць словамі увесь трагізм вайны немагчыма. Стваральнікі музея Вялікай Айчыннай вайны ў Мінску паспрабавалі зрабіць гэта праз сімвалы. Гэта выстава аднаго экспаната. Вітрына нагадвае раку з мошчамі хрысціянскіх святых, толькі праменні ад яе разыходзяцца не залатыя, а чорныя, з грубых абпаленых дошак. У цэнтры чалавечая костка, уціснутая ў салдацкую флягу, мошча невядомага праведніка жахлівай вайны. Галоўнай мэтай плана Барбаросса была сталіца СССР. Наступ на Маскву пачаўся 30 верасня 1941 года. Захапіць яе фашысты думалі да наступлення халадоў. Захаваўся здымак таго часу, зроблены нямецкім фатографам. Камандуючы групай арміі «Цэнтр», генерал-майор фон Бок глядзіць на горад. Ён лічыць Маскву ўжо заваёванай і плануе свой парад на Чырвонай плошчы. А парад на самой справе там адбыўся, савецкі. 7 лістапада 1941 салдаты Чырвонай арміі маршыравалі ля Крамля і адразу ж адпраўляліся на фронт. З успамінаў сучасніка. Ваенны парад усяліў у савецкіх людзей упэўненасць. Усе зразумелі, што калі ў такой цяжкай абстаноўцы, калі вораг ля сцен Масквы, а ў сталіцы традыцыйна адзначаюць гадавіну кастрычніка, значыць ворагу не ўзяць горад. У абложаным горадзе перабой з харчаваннем, таму атрымалі распаўсюджанне такія вось карткі на хлеб, мяса. Побач уражэнец Лепельшчыны генерал-майор, герой Савецкага Саюза, кавалерыйскі камандзір Леў Міхайлавіч Даватар. Яго старая добрая кавалерыя паспяхова змагалася ў вайне танкаў і самалётаў.
даватараўцы пранікалі ў глыбокі тыл праціўніка, знішчалі склады з боепрыпасамі, вывозілі параненых з акружэння. Казакі называлі даватара любімым генералам, а немцы, каб адпомсціць няўлоўнаму камкору, спалілі яго родную вёску. Генерал загінуў у снежні 1941 пад Масквой. Яго імя носіць вуліца ў Мінску, а баявая гімнасцёрка з пашанай захоўваюцца ў музеі. Ваенныя фільмы, хроніку, фрагменты лістападаўскага параду 1941 можна ўбачыць у мабільным кінатэатры, які размяшчаецца ў канцы залы. Замест крэслаў тут валізкі. Можа, і не зусім зручна, затое поўны ўваход у атмасферу. Такія паказы ладзілі і для салдат Чырвонай арміі. Сталіца СССР аказалася фашыстам не па зубах. У выніку бітвы пад Масквой ворага адкінулі на 250-300 кіламетраў. Людзі паверылі ў перамогу, але да яе заставалася яшчэ цяжкіх 4 гады, тысячы дзён па дарогах вайны. Гэтаму шляху прысвечана аднайменная экспазіцыя музея гісторыі Вялікай Айчыннай вайны. Яна размяшчаецца ў цэнтры будынка на 3 узроўнях, кожны з якіх уяўляе асобны этап Вялікай Айчыннай. Зала пабудавана з размахам, агульная плошча 1000 квадратных метраў і ўяўляе сабой галерэю. Да яе вядуць шляхі з усіх іншых залаў. Экспанаты галерэі – ваенная тэхніка, прадстаўленая вельмі арыгінальна. Калі ў старым будынку музея танкі і машыны стаялі статычна, то тут яны быццам ажылі. Вось характэрная сцэнка з першых дзён вайны. 45-міліметровая проціватанкавая гармата вядзе агонь па наступаючых ворага. Змагаюцца савецкія байцы адчайна, бо яны затуляюць адыход грамадзянскага насельніцтва, жыхароў бліжэйшых вёсак. Каля гарматы можна ўбачыць падрабязную анатацыю, дзе даюцца асноўныя тактыка-тэхнічныя характарыстыкі зброі, яе калібр, адлегласць стрэлаў, хуткастрэльнасць і гэтак далей. Побач сціпла стаіць сапраўды унікальны экспанат. Аўтамабіль ГАЗ АА 1932 года выпуску. Палутарка – практычна дакладная копія амерыканскага аўтамабіля «Форд». Была выраблена па ліцэнзіі, максімальна адаптавана для нашага бездарожжа і мірна працавала ў нейкім калгасе да пачатку вайны. Але прайшоў 41 год. Практычна ўсю тэхніку мабілізавалі на патрэбы арміі. За рулём нашага аўтамабіля апынуўся ваенны шафёр, уражэнец вёскі Бяляны Віцебскай вобласці Павел Яковлевич Михайлов. Разам яны, аўтамабілі салдат, перажылі многае. Удзельнічалі ў абароне Масквы, вазілі грузы ў блакадны Ленінград, палёдзе Ладажскага возера, ваявалі на Курскай дузе і дайшлі да Кенігсберга. За баявыя заслугі камандаванне дазволіла байцу Михайлову пакінуць аўтамабіль сабе. Вельмі рэдкі па тых часах выпадак. Так што і пасля вайны баявыя таварышы не разлучаліся. Над галовамі наведвальнікаў кружаць самалёты. Варожы Мессершмітт-109 і савецкі І-16. Па хуткасці ён і сапраўды саступае нямецкім самалётам, але гэта злішкам акупляецца манеўранасцю, менавіта дзякуючы бочкападобнай форме. Бранятанкавая сіла – гэта асноўная моц арміі. Менавіта дзякуючы паспяховым танкавым атакам Гітлеру ўдалося так імгненна захапіць Еўропу. Але на савецкай зямлі фашысцкія танкісты зламалі сабе храбет. Супраць гераізму не дзейнічалі ні найноўшыя нямецкія машыны, ні выдатна вымуштраваны экіпаж. Тут прадстаўлены адзін з нестандартных рашэнняў савецкіх танкістаў. Экіпаж расстраляў усе снарады, і наш танк ніжнім бранявым лістом
б'е ў вядучы каток нямецкая танка Т-3. Калі атрымаецца разарваць гусеніцу, варожы танк згубіць рухомасць і яго лягчэй знішчыць. Інсталяцыя суправаджаецца бесперапынным вуркатаннем. Здаецца, і сапраўды зараз танкі трохі раз'едуцца і пачнуць адзін аднаго тараніць. А вось легендарны і грозны Т-34, самы масавы сярэдні танк Другой сусветнай вайны. Праходны, манеўраны, рухомы, бронь 45 мм. Канструктары жартавалі: бронь таўстая, як шматок украінскага сала, 2 кулямёты і 76-міліметровая гармата. Дарога вайны вядзе ўверх, на другі ўзровень. Так у 42-м і 43-м годах на новы ўзровень выходзіць і савецкая ваенная прамысловасць. Эканоміка становіцца на ваенныя рэйкі. Заводы Сібіры, Урала, Заволжа пачынаюць масава выпускаць цяжкую тэхніку і зброю. Такая супрацьтанкавая 57-міліметровая гармата паспяхова знішчала нямецкі танк з 1-2 снарадаў. Яшчэ адзін асобнік гэтага перыяду – самаходная артылерыйская устаноўка. Яе усталёўвалі на шасі ад Т-34 і выкарыстоўвалі для падтрымкі руху нашых танкаў. І зноў над гледачамі лунае самалёт, ціха, не выдае ні гуку. Справа ў тым, што У-2 і пачалі выкарыстоўваць у арміі з-за іх ціхаходнасці. Такі самалёт незаўважна падкрадваўся да пазіцыі праціўніка і знішчаў яе з малой вышыні. Вылеты праводзілі ноччу, таму заўважыць яго можна было толькі святлом пражэктараў. У-2 яшчэ і вельмі танны самалёт. З металу у ім толькі рухавік і частка корпусу. Астатняе дрэва і тканіна, таму лёгкія самалёты і загараліся лёгка. На такіх У-2 ваявалі лётчыцы 46-го Таманскага жаночага авіапалка. Фашысты празвалі іх начнымі вядзьмаркамі, а яны былі проста 20гадовымі дзяўчынамі, якія не баяліся глядзець смерці прямо ў вочы. З кнігі Раісы Аронавай «Начныя ведзьмы». Начныя вылеты. Хто не знаёмы з авіяцыяй, той наўрад ці ўяўляе сабе, што такое гэтыя начныя палёты. Зямлі няма, ноч апранула яе ў густую цемру. Гарызонту няма, ноч старанна затушыла яго. Патрэбен адмысловы спрыт, адмысловы нюх, каб па асобных згустках цемры, незразумелых штрыхах, бялявым плямам вызначыць сваё месцазнаходжанне. Часам выпадковы агеньчык можа сказаць вельмі многае і паслужыць адносным маяком сярод акіяна цемры. Тут можна ўбачыць і баявую машыну рэактыўнай артылерыі, легендарную «Катюшу». Праўда, пакуль толькі на пасляваеннай платформе. Аўтэнтычных аўто на постсавецкай прасторы амаль не засталося. Упершыню «Катюшу» ужылі ў Беларусі пад Оршай. Батарэя капітана Флёрава накрыла шквальным ракетным агнём праціўніка, не пакінуўшы жывога месца. Паводле легенды, адзін з салдатаў, убачыўшы зброю ў справе, сказаў: «Вось дык песенка». Яму адказалі: «Катюша», бо гэты шлягер быў на слуху. Так мянушка і захавалася. Ну і ніяк не абысціся на фронте без палявой кухні. Вайна вайной, а абед па раскладзе. Зараз самы час. Повар накладае кашу. Палявую кухню цягнулі на кані. Яна магла накарміць 150-200 чалавек. Ежу фасавалі ў тэрмасы і насілі на перадавую. Нягледзячы на цяжкія ўмовы, працавала і ваенная прэса. У газетах таго часу можна было прачытаць, што трэба мець пры сабе байцу, як рухацца па перасечанай мясцовасці і, вядома, аб подзвігах герояў.
Ваенны корэспандэнт, рызыкуючы жыццём, вязе ў рэдакцыю чарговыя навіны з фронту, а можа і дзіўны аповед аб мужнасці. Па прыступках уверх дарогі вайны прыводзяць да 43-го года, калі савецкая ваенная прамысловасць дагнала і перагнала прамысловасць Трэцяга рэйха. Гэта адбілася і на ваенных поспехах. Сталінградская бітва, Курская бітва, фарсіраванне Дняпра, пераможныя вехі увайшлі ў гісторыю пад агульнай назвай «Карэнны пералом». Яго вынікам стане наступ савецкіх войскаў па ўсіх франтах, вызваленне Беларусі, Украіны, Польшчы і, нарэшце, узяцце Берліна. Але ўсё гэта наперадзе. Да заканчэння вайны яшчэ 2 доўгія гады і 5 музейных залаў, напоўненых сведкамі тых часоў.